Хвала Христу! Маем 16 раздел Евангелия от Матвея. Падышлі да яго фарысеі і садукеі і, выпрабоўваючы яго, прасілі паказаць ім знак з неба. А ён адказаў ім: «Вечарам кажаце, будзе добрае надвор'е, бо неба чырвонае, а з раніцы сёння будзе віхура, бо неба чырвонае і пахмурнае. Вы умеете распазнаваць аблічча неба і зямлі, а знакі часу не можете. Пакаленне ліхое і нявернае, шукае знаку, але ніякага знаку не будзе дадзена яму, акрамя знаку Ёны». І, пакінуўшы іх, адышоў. Гэтая гісторыя, чарговы канфлікт Хрыста з фарысеямі і садукеямі, яна паўтараецца другі раз у тым жа Евангеліі ад Матвея. Яна гучала зусім недаўна ў 12 раздзеле, вершы 39-40. Некаторыя лічаць, што гэта копія той самай сітуацыі. Некаторыя лічаць, што не выпадкова другі раз паўтараецца гэтая гісторыя, таму што, магчыма, яна сапраўды паўтарылася, магчыма, ў іншым складзе, ці тыя ж самыя падобныя людзі. Вось, якая розніца паміж гэтымі двумя апісаннямі ў Матвея? Па-першае, многія рукапісы старажытныя не маюць другога і трэцяга верша, которые тут ёсць, у 16 разделе. Вось это разважанне Хрыста пра знакі прыроды. Па-другое, там яны патрабавалі проста знаку, а тут напісана, што яны выпрабоўвалі яго і прасілі паказаць знак з неба. У чым, магчыма, розніца? Ёсць версіі, што фарысеі, як і традыцыя габрэйская, мела такое перакананне, што знакі таксама могуць рабіць злыя духі, але яны не здольныя паказаць знакі з неба, таму што яны не з'яўляюцца творцамі прыроды. Вось, а злыя духі могуць рабіць знакі кшталту магаў фараона, вось, ці там праз апантанні розныя, праяўляючы звышнатуральную сілу. І таму яны патрабуюць знаку з неба, каб Хрыстос даказаў сваю ўладу Божую. Бо яны будуць яго таксама абвінавачваць у тым, што ён сілай Бельзэбуба выганяе злых духаў. Так некаторыя каментуюць, у чым сутнасць вось гэтага знаку з неба. Яшчэ якая розніца? Там у 12 раздзеле Хрыстос кажа, што не будзе ім дадзены ніякі знак апроч знаку Ёны, і Хрыстос далей кажа: «Бо як Ёна быў 3 дні і 3 ночы у чэраве кіта, так і сын чалавечы будзе у недрах зямлі». Карацей кажучы, ідзе гаворка, што Хрыстос параўноўвае сябе да Ёны і прадказвае сваё воскрасенне. І кажа, што вот это будзе апошнім, самым галоўным знакам ягонае воскрасенне. Гэта было ў 12 раздзеле. Тут вось гэтае апісанне адсутнічае і проста сканчваецца, што не будзе дадзена апроч знаку Ёны. Некаторыя яшчэ каментуюць, што Ёна, ён таксама зрабіў другі знак. Гэта тое, што Ёна прапаведваў. І дзякуючы прапаведванню ніневіцяне пакаяліся, і гэта для іх сталася знакам. Падобна, Хрыстос прапаведвае, і як бы ён не дасць гэтым людзям ніякага больш знаку, таму што яго навука павінна стацца для іх знакам, которая павінна кранаць іхнае сэрца. Так некаторыя каментуюць, што вось гэтыя розніцы гэтых двух эпізодаў, што яны ўсё-такі маюць сваё значэнне. Але што яшчэ важна, на што хачу звярнуць увагу, што Хрыстос іх пакінуў і адышоў. Вось это такі даволі практычны момант, магчыма, для нас, што з людзьмі, которые подлыя, крывадушныя, злыя, з імі не трэба гуляцца. На іх не трэба траціць час свой, ім не трэба даказваць, аспрэчваць там нешта. Ёсць людзі проста злыя,
калі мы распазнаем вось этую злобу, нам не трэба апраўдвацца і даказваць і марнаваць свае сілы на гэтых людзей. Христос проста ад іх адыходзіць, сказаўшы, што сказаў і адышоў. Далей чытаем з 5 верша. «Пераправіўшыся на другі бок, вучні яго забыліся ўзяць хлеба. Езус жа сказаў ім: глядзіце, асцерагайцеся фарысейскай і садукейскай закваскі. А яны разважалі самі сабе і казалі: мы не ўзялі хлеба. Але Езус, ведаючы гэта, спытаўся: малаверныя, чаму разважаеце паміж сабою, што не маеце хлеба? Хіба не разумееце і не памятаеце пра 5 хлябоў на 5000? І колькі кашоў вы назбіралі? І пра 7 хлябоў на 4000, і колькі кашоў вы назбіралі? Як вы не разумееце, што не пра хлеб я сказаў вам, але асцерагайцеся фарысейскай і садукейскай закваскі. Тады зразумелі, што ён казаў ім асцерагацца не хлебнай закваскі, а фарысейскага і садукейскага вучэння». Христос пераплывае з вучнямі на другі бераг, і адбываецца вось гэтая размова пра закваску. Тэкст непросты, таму што тут двайны сэнс. Закваска, которая трэба для хлеба, яны разумеюць это даслоўна, што закваска, яна заквасіць усё цеста. І гэты вобраз закваскі не адзін раз у Евангеліі будзе сустракацца. Хаця ў старым запавеце, ці ўвогуле ў пісанні, скарэй, так пішуць даследчыкі, гэтыя вобразы больш нават негатыўныя. Цяжка мне сказаць, але недзе такое чытаў пра закваску. І ў дадзеным выпадку, канешне, Христос кажа ў негатыўным сэнсе пра закваску. І вось двайное значэнне, у пераносным сэнсе вучні гэтага не разумеюць, што Христос кажа не пра хлеб, а пра вучэнне. І што такое закваска фарысеяў і садукеяў? Па-першае, увогуле трошку дзіўна, што яны стаяць у пары. Фарысеі і садукеі, таму што это розныя плыні. Даволі адрозніваюцца паміж сабой, таму што садукеі – это даволі палітычныя людзі. Такая эліта, которая недзе пры двары. І садукеі, яны ўспрымаюць толькі Тору Маісея. Гэта 5 кніг. Фарысеі ў гэтым плане намнога прадвінутыя. Яны больш радыкальныя. Яны ўспрымаюць кнігі прарочыя, яны вераць у існаванне духа, анёла. Садукеі нават у гэта не верылі. І цікава, што так фундаментальна, сказаў бы, яны адрозніваюцца, дагматычна адрозніваюцца, і у дадзеным выпадку яны ідуць разам. Христос называе, што іхная навука, так разумеюць апосталы, і садукеяў, і фарысеяў, што это закваска. Значыць, ідзе размова пра нешта супольнае, што яны маюць. Яны адрозніваюцца ў дагматычным разуменні, у духоўнасці сваёй у нейкай ступені адрозніваюцца, але нешта ёсць супольнае, што яны маюць. І тут ёсць розныя версіі. Адны кажуць, што это супольнае, это іхныя палітычныя погляды, што яны прыкрываюцца рэлігійнасцю дзеля сваёй нейкай выгады палітычнай. Але хіба што найбольш супольнага, што яны маюць, это тое, што для іх рэлігія становіцца проста знешнім фактарам. І для фарысеяў, і для садукеяў, што для іх выканання правілаў, прадпісанняў, закону, для іх гэта фундаментальнае. Яны не займаюцца унутраным духоўным светам. Для іх важна, ці ачышчаны, ці не ачышчаны, як памаліўся, якія ахвяры склаў. А ўнутры, чаму Христос іх пакідае, таму што яны згнілі ўнутры, яны подлыя. Яны за гэта не перажываюць. І магчыма, пра гэта ідзе размова, што гэта такая форма рэлігійнага жыцця, дзе націск на тое, што знешняе, а то, што на самой справе ўнутры чалавека адбываецца, яго намеры сэрца, скрытыя намеры,
там усё цёмна, там усё глуха. Вось. І якраз таки Христос найбольш звяртае ўвагу на тое, што ў сэрцы дзеецца, а не тое, што знаружы. І калі Христос кажа вучням, вот это цікавы момант, што ён кажа: асцерагайцеся закваскі фарысейскай і садукейскай. Увогуле, мала такіх момантаў у Новым Завеце, дзе Христос кажа: беражыцеся, бойцеся. Ёсць такі момант, дзе Пан Езус кажа: бойцеся не таго, хто забівае цела і душу, і цела, а таго, хто можа і цела, і душу укінуць у гіену вогненную. Ну і многія кажуць, што это пра д'ябла мова, але ўсё-такі большасць згаджаецца, што д'ябл не мае такой сілы укінуць у гіену вогненную душу і цела чалавека, але толькі Бог мае такую ўладу. І Христос гаворыць пра страх Божы, што перад ім перш за ўсё скарыцеся, да яго маеце найбольшую павагу. Вось. І гэта другі эпізод, дзе ідзе гаворка, каго трэба баяцца. І ў прынцыпе, мы хіба што у Новым Завеце не сустрэнем такіх яркіх момантаў, дзе Христос кажа, што трэба баяцца, сцерагчыся, уцякаць. Таму гэты эпізод варты ўвагі. Аказваецца, гэтая праблемка настолькі сур'ёзная, што Христос стараючыся не ўводзіць у страхі сваіх слухачоў, ён усё-такі ў дадзеным выпадку кажа: асцерагайцеся. Гэта небяспечна. І вот на это варта звярнуць увагу, што вось гэтая знешняя рэлігія, знешнія формы так прасцей, яно ўпрашчае нам жыццё, але на самой справе пачаць гуляцца ў тое, што знешняе, і не дбаць пра жыццё унутранае, духоўнае, гэта небяспечна. Некаторыя кажуць, што гэтая перасцярога Хрыста, яна актуальная ва ўсе часы. І ідём далей. 13 верш і далей. Калі прыйшоў Езус у межы Цэзарэі Філіпавай, запытаўся ў сваіх вучняў, кажучы: кім людзі лічаць Сына чалавечага? Яны ж адказалі: адны Янам Хрысціцелем, другія Шылёю, а іншыя Ерамеяй ці адным з прарокаў. Ён сказаў ім: а вы кім лічыце мяне? Адказваючы, Сымон Пётр сказаў: ты Христос, Сын Бога жывога. Тады Езус сказаў яму ў адказ: шчаслівы ты, Сымоне, сын Ёны, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Айцец мой, які ў нябёсах. І я кажу табе, што ты Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. Я дам табе ключы валадарства нябеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе. Тады загадаў вучням, каб нікому не расказвалі, што ён Христос. Гэты эпізод шалёна важны. Ён пачынаецца, ў прынцыпе, з правакацыі Христовай. Мы не адзін раз бачым у Святым Пісанні, дзе Христос, задаючы пытанне сваім вучням альбо людзям, ён такім чынам правакуе іх да думкі, да нейкіх выбараў, да нейкіх рашэнняў. І тут падобна. Кім людзі лічаць Сына чалавечага? Яны адказваюць гэтыя розныя версіі, мы не будзем у іх акунацца, думаю, што это не аж так важна. Вось. І пасля Христос задае пытанне: а ты кім вы мяне лічыце? Вот на гэта звярнуў бы ўвагу. Да, вот это ўсё адно, як Христос у двух напрамках задае гэтае пытанне. Дзеля таго, каб той, хто лічыць сябе ягоным вучнем, каб ён аддзяліўся ад думак іншых людзей. Многія людзі, яны не ўмеюць гэтага рабіць. Не хочуць баяцца, бо не хочацца быць белай варонай, не хочацца выдзяляцца, і людзі вот як усе. Да? А жыццё духоўнае, оно не такое.
Таму што гэта шлях, который трэба прайсці табе індывідуальна. Ты не можаш схавацца за ўсімі. І таму вось гэтая педагогіка Хрыста, яна шалёна важная. Каб вот сказаць, да, як вераць людзі, як яны глядзяць, як яны жывуць, і цяпер узяць адказнасць за самога сябе. Паглядзіце, як часта людзі апраўдваюць свой грэх, это гаворыць толькі пра веру іхную, не пра слабасць. Часам духоўныя Божыя людзі маюць слабасць і грашаць, але як часта людзі, ведаеце, вот это сучасны свет, вот у блудзе вот так вот жывуць, цяпер так прынята, вот так вот думаюць. Гэта гаворыць пра тое, што такі чалавек з такімі катэгорыямі мышлення, ён не бярэ адказнасць за сваё духоўнае жыццё. Ён скрыўся ў натоўпе, і, магчыма, там ніякага жыцця духоўнага няма. Дык вось гэтая правакацыя Хрыстовая, яна такая, в плане псіхалогіі, педагогікі, яна проста геніальная. Як Христос сваіх вучняў выцягвае з натоўпу. Вазьмі адказнасць за самога сябе. Сам скажы, не прыкрывайся за традыцыямі, поглядамі іншых, за сваёй культурай, родам, продкамі тваімі, тым, што папулярнае сярод людзей. Нічым гэтым не прыкрывайся. Да, вот сам за сябе адкажы. Магчыма, твой адказ будзе падобным, як іхны, але ўсё адно адкажы сам за сябе. Вазьмі адказнасць за самога сябе. Это не значыць, што твой адказ павінен быць унікальным і зусім не падобным на іншыя. Магчыма, будзе падобным, але вазьмі адказнасць сам за сябе. Вот так вот робіць Христос. І это вельмі класна, да, это рэальна круто, калі добра так удумацца вось у гэтую педагогіку. І што мы тут бачым, адказвае Пётр. Ты Христос, сын Бога жывога. Гэта асаблівае вызнанне Петра. Христос это значыць памазанік. Гаворачы Христос, ён прызнае, што гэта тая таямнічая асоба, которую яны, габрэі, чакалі. Бо пра гэтага таямнічага памазаніка, месію, прарочылі кнігі Старога Запавету, і габрэі чакалі, калі ён прыйдзе. Ніхто не ведаў, што это будзе сын Божий, яны чакалі, што это будзе нейкі лідар, правадыр палітычны. Але эта вера была вельмі жывой. І Пётр разумее, што вот это і ёсць месія. Мы ўрэшце дачакаліся, стагоддзямі яго чакалі, і мы ўрэшце дачакаліся. І Пётр разумее, што это не проста месія, а гэта сын Божий. Вот это вот вызнанне, оно такое вот просто канцэнтрацыя супер істотна важных праўдаў веры. І Христос паказвае, што не Пётр дадумаўся. Тады Езус сказаў яму адказ: «Шчаслівы ты, Сымоне, сын Ёны, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта». Гэта значыць, што значыць цела і кроў? Гэта не твоя прырода, не твоя логіка, не твой спрыт, не твой інтэлект. Не цела і кроў табе адкрылі гэта, але Айцец мой, які ў нябёсах. Вот паслухайце, да? Шчаслівы ты, Пётр, благаслаўлёны ты, Пётр. Не таму, што ты нечага дабіўся ў сваім жыцці, а таму, што Бог у табе праявіў тое, што праявіў. Нам заўсёды здаецца, што мы сапраўды благаслаўлёныя, класныя, калі нам нешта ўдалося, калі ёсць вынікі нашага жыцця. Это не значыць, што это дрэнна, это добра. Это добра, калі мы нечага дабіваемся. Да, это рэальна добра. Жыццё духоўнае таксама з гэта складаецца. Павінна даць нейкія вынікі, плёны павінны быць. Это ўсё добра. Але ў дадзеным выпадку Христос падкрэслівае, што лепшая частка тады, калі вот не ты дайшоў, а Бог у табе, а ты сам па сабе, ты ў Богі. Гэта не твоя заслуга. І Бог такім чынам праслаўляецца. Вось на гэта звяртае ўвагу Христос і паказвае, што вось гэтае вызнанне Петра, яно не выпадковае. Пётр не асаблівы сярод іншых апосталаў, што дадумаўся да гэтага. Не ў гэтым рэч. А ў тым, што Отец Нябесны вось гэтаму чалавеку адкрыў, мог адкрыць любому іншаму. Яну, Філіпу, Тамашу нявернаму так званаму, любому з іх мог адкрыць. А вот захацеў Пятру, і ўсё.
Вот у чым ягонае благаслаўленне. І я кажу табе, што ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. Это 18 верш. Ну, па-першае, тэма пра касцёл. У Евангеліі Христос не шмат гаворыць пра касцёл. Гэты тэрмін сутыкаецца ўсяго пару раз. Касцёл, грэцкае слово эклезія, як збор народа Божага, як збор тых, хто паверыў Христу. У дзеях апостальскіх поўна будзе на тэму касцёла тэкстаў, пасланнях апосталаў поўна, а ў Евангеліі не так шмат. І вось гэта адзін з нешматлікіх момантаў, дзе Христос гаворыць пра касцёл. Пытанне, наколькі там вучні разумелі нават, пра што ён сказаў. І брамы пякельныя не перамогуць яго. Канешне, ідзе размова пра нейкую духоўную барацьбу. Некаторыя кажуць, што гэта вобраз брамаў пякельных, што это вобраз нейкай цытадэлі, горада ўмацаванага, нейкай бітвы. Вось гэтыя у старажытнасці каля брамаў былі зборы старшынаў ізраільскай. Нейкія суды адбываліся каля брамаў. Это месца такое, як цэнтральнае было ўсё адно для жыцця горада. Вось некаторыя кажуць, што гэтая гісторыя, сустрэча, размова з Пятром адбылася ў межах Цэзарэі Філіпавай, і на часы Хрыста там быў яшчэ палац Ірада. Некаторыя так кажуць, што, магчыма, Христос і іншыя, гледзячы на гэты палац, на гэтыя брамы, магчыма, тут нейкая аналогія ці паралель прахадзіла. У любым выпадку ідзе размова, канешне, пра нейкія матывы духоўнай вайны. Вось. І гэты 18 верш, ты, Пётр, скала. Тут ігра словаў. Пётр гэта і ёсць скала. Гэта там ці грэцкае слово, ці габрэйскае, тут будзе ігра. І на гэтай скале я пабудую касцёл мой. І брамы пякельныя не перамогуць яго. Вось гэты верш, некаторыя кажуць, што хіба што ў Новым Завеце няма такога верша, который б узбуджаў бы так шмат кантраверсій, як менавіта гэты. Чаму? Таму што для каталіцкага касцёла гэты верш ён стаўся дагматычным у разуменні ролі папы рымскага. І з гэтым разуменнем, канешне, не згаджаюцца ўсе іншыя хрысціяне. Пратэстанты, праваслаўныя і так далей. І цяпер як этот верш можна разумець? З аднаго боку, нібыта сапраўды ідзе размова, што вот ты, Пётр, скала, на гэтай скале я пабудую мой касцёл. На Пятры, як на асобе. Я пабудую мой касцёл. І цікава, што нават для мяне это цікава даволі было. Я пастараюся не ўглыбляцца ў тыя ўсе дыспуты, бо это сапраўды это стагоддзямі цянецца, это поўна аргументаў розных і за, і супраць. Вось, але для мяне было цікавым, што айцы касцёла па-рознаму сапраўды этот тэкст разумелі. Па-першае, падкрэслівалі што? Што перш за ўсё скалой з'яўляецца сам Христос. Это не Пётр скала. Гэта ён скала. І пра гэта будуць пісаць розныя фрагменты Святого Пісання пра гэта будуць казаць. Это ён ёсць тая цвярдыня, на которой мы будуемся. Хто слухае і выконвае слово маё, кажа Христос у Евангеліі ад Матвея, на заканчэнне Нагорнай пропаведзі, той будуе дом на скале. І вось этот матыў, што Христос скала, то есть ён будзе ў Новым Завеце даволі такі нават ярка гучаць. І, канешне, Пётр не будзе ніякай канкурэнцыі для Хрыста. Вось які момант, Таму некаторыя, і Ян Златавусны, і Аўгустын у гэтым напрамку разважаюць, што тут ідзе размова не пра асобу Петра, што ён будзе скалой, а скалой будзе вызнанне веры, которую склаў Пётр. Што вось этой скалой становятся гэтыя словы, которые сказаў Пётр.
ты Мессия, Христос, помазанник, Сын Бога Живого. Вот это вот будет скала, на которой будуецца наша вера і будуецца супольнасць Касцёла. Гэта адна з версіяў. Да. Канешне ж, для католікаў тут для нас будзе, што вот гэта Пётр, на ім будуецца касцёл, і гэтую ролю Петра пераймае далей папа рымскі. На што многія там і праваслаўныя, і пратэстанцкія багасловы таксама гавораць, такая версія больш нейкая там лагічная, сказаў бы так, у гэтых дыспутах, гавораць так, што, канешне, Пётр ёсць аўтарытэтам ранняга касцёла, і гэта адназначна, што ён асаблівы, выняткавы вучань з гэтай групы, нават пра што сведчыць тое, што калі Пётр з Янам бягуць да гроба, Ян, дабегшы першы, ён не ўваходзіць, ён прапускае Петра. У дзень Пяцідзясятніцы ўстаў Пётр з іншымі апостоламі, і Пётр пачынае прамаўляць. Ён все-таки, канешне, як аўтарытэт, ён бярэ на сябе вось это лідарства, прызначанае яму Христом. І напрыканцы, ўжо пасля ўваскрашэння, напрыканцы Евангелія ад Яна, мы чуем, што гэта Христос пытаецца ў Петра: ці любіш ты мяне? І яму кажа: пасі авечак маіх. Таму лідарства Петра, яно адназначнае. Тут пытанняў у гэтым ніякіх пытанняў няма. І нават калі апостол Павел асаблівым чынам пакліканы Христом, ён доўгі час не з'яўляецца перад Пятром, але ў канцы канцоў ён сядно прыйдзе да Петра дзеля таго, каб яны падалі адзін аднаму руку згоды, каб яны маглі прыняць адзін аднаго. Паўлу таксама это важна, што той, который ёсць такім аўтарытэтам, што ён прымае Паўла, і ягоную паслугу, і ягонае служэнне. Таму лідарства Петра тут сумневаў ніякіх няма. Але многія багасловы пратэстанцкія і праваслаўныя, яны гавораць, што чаму гэта раптам католікам дадумалася, што вось папы пераймаюць гэтае лідарства. Многія гавораць так, што да, Пётр становіцца вуглавым камнем, на ім будуецца супольнасць касцёла, і ўсё. Пётр памёр, ён святы, ён праведнік Божы, ён мучанік за веру, а далей кладуцца іншыя камяні. Ніхто ролю Петра ўжо не спаўняе. Вот так вот разумеюць пратэстанты і праваслаўныя. І гэтыя дыспуты бясконцыя. Калі хочаце, можаце акунуцца, тут па мінімум лізнуўшы гэтых дыспутаў, тут ужо мозг узрываецца ад гэтых розных версіяў такіх. Вось. Але напэўна, думаю, што важна падкрэсліць тое, што все-таки адназначна Христос ёсць скалой. Адназначна. Што Пётр, ён яўна не мае ніякага права і тэарэтычна нават пакушацца на тую ўладу, которую мае Христос. «Я дам табе далей», 19 верш гучыць. «Я дам табе ключы валадарства нябеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе». Ключы валадарства. Канешне, ідзе размова пра нейкую уладу, которую надзялялі Христос Пятра, і многія каментуюць, што Пётр тут прадстаўляе будучы касцёл. Это не толькі он просто як адзін чалавек. В этом вобразе ён як вобраз будучага касцёла, як супольнасці, як этой арганізацыі Божай. І вось касцёлу дадзеныя ключы, это сімвал улады. І пытанне, чаго датычыць гэтая ўлада. Напэўна, Бог не стаў закладнікам Петра. Напэўна, не ёсць так, што папа рымскі, ці біскупы, ці хрысціяне, якой-кольвічы канфесіі, што яны прымаюць нейкія рашэнні, а Бог тут як закладнік вымушаны ўсё рабіць, як яны ім захацелася. Канешне ж, Бог застаецца Богам. І апакаліпса, напрыклад, зараз глянем. Апакаліпса 1,
раздзел 18 верш гаворыць нам, зараз адчыню, гаворыць нам, 17-18. Калі я ўбачыў яго, упаў да ног ягоных, нібы мёртвы, ён паклаў на мяне правіцу сваю, кажучы: не бойся, я першы і апошні, і жывы, і быў мёртвы, і вось жывы на векі вечныя, і маю ключы смерці і адхлані. Вот хто мае ключы. І другі тэкст з Апакаліпсы, 3 раздзел, 7 верш. Анёлу касцёлу Філадельфіі напішы: так кажа святы, праўдзівы, які мае ключ Давіда, які адмыкае і ніхто не замкне, замыкае і ніхто не адамкне. Карацей кажучы, вось цікавыя гэтыя вобразы, да, што Христос ёсць і скалой, і Христос ёсць вось гэтым фундаментам, і ён мае ключы. Ён ёсць першым і апошнім. Да. Вот Пётр і касцёл, мы, калі можна так сказаць, мы як галінкі, которые на вінаграднай лазе, мы ўдзельнічаем у гэтай уладзе Хрыста настолькі, насколькі мы прыналежым да яго. А не тое, што мы самі па сабе становімся скалой і самі па сабе атрымалі ключы і цяпер рабіце, што хочаце. Вот так, напэўна, трэба было паяднаць гэтыя тэксты. І, напэўна, яшчэ, што важна, чаго могуць датычыць гэтыя ключы, ўсё-такі гэта ўлада духоўная, которую дае Христос Пятру і апосталам і касцёлу, касцёлу, царкве, народу Божаму. Між іншым, айцы касцёла казалі, што гэта ўлада адпускаць грахі. Між іншым, многія так разважаюць. Але яшчэ асабіста мне выдаецца, што эта ўлада, ўсё адно, што Бог давярае нам, што мы па нашай безлабернасці альбо па нашай праведнасці мы можам альбо прыспяшаць Божы працэс, альбо яго тармазіць. Напрыклад, прыйшоў такі час, калі у касцёле больш цікавіліся будовай святыняў, а не як перадаць Святое Пісанне. Калі не цікавіліся тым, што людзі не ведаюць Святога Пісання. І ў выніку, Гасподь нічога не рабіў на сілу, да, і цэлыя пакаленні жылі, не ведаючы Святога Пісання. Вось гэта якраз такі для мяне вобраз, калі узялі і замкнулі. На жаль, да. Не то, што Бог закладнік, да, Бог мог і па-іншаму рашаць эту тэму, і ў выніку, да, прыйшла рэфармацыя, нейкі бунт, да, нейкія падзелы сярод хрысціянаў, і Гасподь нешта такое дапускае, і справа пайшла наперад з перакладамі Бібліі, з распаўсюджваннем Святога Пісання. Але як па мне, это тыя вобразы, што мы такую самастойнасць дае народу Божаму Гасподь, што мы можам альбо этот духоўны працэс альбо адкрываць дзверы перад ім, ісці наперад, альбо наадварот тармазіць. Да, і не па сабе трошку, да, ад гэтай улады, як мы можам ёй, так сказаў бы, неадпаведна карыстацца гэтай уладай. Магчыма, тут таксама мова ідзе пра сакраманты, што мы хрысцім, да, і нешта адбываецца ў духоўным свеце, пазначанае пячаткай Бога жывога, таго, каго ахрысцілі. Адпускаем грахі, ў духоўным свеце таксама нешта адбываецца. Шлюбуем, ці эўхарысту адпраўляем, да, і ў духоўным свеце нешта адбываецца. Магчыма, таксама пра гэта тут ідзе размова, як нейкая версія. І далей, да, і далей разважаем. З таго часу пачаў Езус адкрываць вучням сваім, што ён павінен ісці ў Іерусалім і шмат выцерпець ад старэйшын,
першасвятароў і кніжнікаў і быць забітым, і на трэці дзень уваскрэснуць. Адвёўшы яго ў бок, Пётр пачаў дакараць яго, кажучы: «Пане, няхай абміне цябе гэта, няхай так не здарыцца». Ён жа сказаў, павярнуўшыся, сказаў Пятру: «Адыдзі ад мяне, сатана. Ты для мяне спакуса, бо думаеш не пра тое, што Божае, але пра тое, што чалавечае». Працягваецца, можна сказаць, гэтая гісторыя, гэтая размова, зноў матыў Петра, і адзін з такіх самых няпростых і такіх неадназначных. Гэтаму лідару, асабліваму вучню, Христос кажа такія словы: «Зайдзі з маіх вачэй, сатана». Сатана, як з габрэйскай мовы шатан, перакладаюць як праціўнік, як вораг, той, хто супраціўляецца. У Хрыста ёсць, ён спаўняе план Божы, і Пётр у дадзеным выпадку, проста праз нейкае чалавечае спачуванне, ён працівіцца плану Божаму. Некаторыя, каментуючы тыя словы, лічаць, што ідзе гаворка не пра д'ябла, а ідзе гаворка пра тое, што Пётр сам, паддаючыся спакусе, ён становіцца вось такім праціўнікам. Ёсць такія версіі, і зрэшты гляджу, што сатана напісана з малой літары. Хаця большасць, канешне, бачыць у гэтай фразе прамую паралель з гэтай гісторыяй спакушэння Хрыста на пустыні, дзе пан Езус кажа: «Сатане, зайдзі з маіх вачэй». Бачыць, што духоўная сувязь, адно як праз Петра у дадзеным выпадку дзейнічае той самы спакуситель, той самы праціўнік адвечны, который на самом пачатку дзейнасці на пустыні там спакушаў Хрыста. Што ён зараз праз Петра пачаў дзейнічаць. І Христос гэта убачыў. І зрэшты, гэтая версія цалкам верагодна, і скарэй за ўсё так і было, таму што Пётр, бачым, ён адводзіць Хрыста ў бок. Этот момант такі, ён непрывычне гэта гаворыць. Усё адно як нешта, усё адно як д'ябал, который спакушае Еву, ён спакушае тады, калі Ева засталася адна. Калі не было Адама. Магчыма, каб яны былі ўдваіх, было б ужо нешта па-іншаму. Так уціхара, калі можна так сказаць, робіць д'ябал так паціху, нікому не кажы, ціхенька, тут мы з табой зараз рашым. І некаторыя яйцы касцёла каментуюць, што гэтыя словы суровыя Христос сказаў не столькі Пятру, колькі д'яблу, распазнаўшы выразна ягоную прысутнасць. Хаця з іншага боку, бачна, што Пётр усё-такі паддаўся гэтай спакусе. Тут цяжка сказаць, што ён не вінаваты. Зрэшты, мы ж паддаёмся спакусам, слабасцям людскім і тым спакусам, которые нашэптвае нам д'ябал. Даслоўна, многія тлумачаць, і ў грэкі так ёсць, што гэтыя словы «адыдзі ад мяне, сатана» трэба было перакладаць як «стань за мною» альбо «ідзі за мной, сатана». І пра што ідзе размова? Пра тое, што Пётр у дадзеным выпадку, трымаемся той версіі, што ён паддаўся ўсё-такі спакусе, ён пачынае Хрыста ў нейкай ступені вучыць жыць. Христос кажа пра свае цярпенні, а Пётр раз ён ужо такі выбраны Богам, ён благаслаўлёны, бо Отец Нябесны яму адкрыў, што Христос што Езус это Христос, Сын Божий. І этот Пётр такі класны, такі круты, такі Божы, такі святы. І ён тут пачынае Христа вучыць жыць. І Христос яму кажа: «Стань за мной». Гаспадар тут я, настаўнік я, Бог я. Не табе ўказваць, што я павінен рабіць. Стань за мной. Некаторыя так каментуюць. І, такая гісторыя. Што яна мне асабіста паказвае? Яшчэ такі момант важны. 23 верш.
ты для мяне спакуса, бо думаеш не пра тое, што Божае, але пра тое, што чалавечае. Рускі пераклад, гэта 23 верш, написано: «Он же, обратившись, сказал Петру: отойди от меня, сатана, ты мне соблазн». Слово «соблазн» азначае спакуса, але таксама даслоўна перакладаюць яго як камень спатыкнення. Камень, за якім мы зачапіліся, не заўважылі яго, не былі гатовыя, што нешта на дарозе будзе ляжаць. І мы можам упасці, да, то есть мы можам пакалечыцца. І вось цікавая і атрымоўваецца карціна, што Христос Петра называе скалой, і вось гэтая скала, яна ж для Христа і становіцца спатыкненнем, як бы пасткай для яго. Некаторыя яйцы касцёла на это звяртаюць увагу. Это даволі такі вобраз няпросты і даволі цікавы. Але што мне ён асабіста, этот вобраз паказвае? Ён паказвае, што этот контраст, да, мы бачым чалавека, да, праз которого гаворыць Бог. Эта сила Божия у ім праяўляецца. І ён благословлены. І тут жа, каб мы не думали, да, што это у чалавеку справа, мы зараз бачым тут жа карціну, калі Пётр пачынае проста па-чалавечы разважаць, па сваёй логіцы. І праз гэта ўжо пачынае дзейнічаць д'ябал, адвечны праціўнік Хрыста. І вось гэты кантраст яго варта ўбачыць, каб ніколі не ідэалізаваць самых крутых людзей, такіх як апосталы, Петра, папаў рымскіх, святых, ніколі не ідэалізаваць. Калі Бог праз іх праслаўляецца, слава Богу, але яны ўсе могуць стацца тут жа камнем спатыкнення. Усе прарокі, усе містыкі, усе святыя. А для нас, для католікаў, для праваслаўных характэрна ідэалізаваць святых. Это часта гучыць эта тэма. А так же сказаў святы такі і такі. Калі выразна павучаць гісторыі многіх святых, там можна многа чаго неадназначнага накапаць. Людзі – гэта заўсёды людзі. І вось для мяне гэтая гісторыя, яна паказвае на самой справе вось этот кантраст. Благаслаўленне, калі ў табе праяўляецца сіла Отца Нябеснага, і той момант, калі ты у нейкай сваёй такой пысе самаўпэўненасці застаешся адзін, і ты аж здольны такі кашмар транслировать праз сябе. Так бы гэтую тэму скаментаваў. Тады Езус сказаў сваім вучням: «Калі хто хоча пайсці за мною, няхай адрачэцца ад сябе, возьме крыж свой і ідзе за мною. Бо той, хто хоча ўратаваць жыццё сваё, загубіць яго, а хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, той яго знойдзе. Бо якая будзе карысць чалавеку, калі ён здабудзе ўвесь свет, а душы сваёй пашкодзіць? Або што дасць чалавеку замен за душу сваю? Бо прыйдзе Сын чалавечы ў славе Айца свайго з анёламі сваімі, і тады аддасць кожнаму паводле ўчынкаў ягоных». І пакуль што спынімся. Пра што ідзе размова? Вось важна это 24 верш. «Калі хто хоча пайсці за мною». «Калі хто хоча». Нічога на сілу. Калі хто хоча. Прымай кожны за сябе сваё рашэнне. Няхай адрачэцца ад сябе, няхай возьме крыж свой і ідзе за мною. Я асабіста бачу сувязь. Няхай ідзе за мною і тое, што Христос сказаў Пятру, альбо д'яблу, который спакушаў праз Петра: «Стань за мною». Хто хоча за мною ісці, павінен стаць за мною. Не вучыць мяне жыць, не абвінавачваць Бога, што ён нешта неправільна робіць, неправільна глядзіць, што ён тармазіць увесь працэс, а Бог павінен нешта нам тут зараз зрабіць. Калі хочаш ісці за Господам, не вучы яго, як правільна рабіць. Стань за ім.
Вот так вот бы я звязваў увогуле всю эту гісторыю, так цэласна сказаў бы, да, так падсумоўвае Христос, такія робіць высновы. Вось, і таксама, калі хто хоча, стань за мною, узяўшы свой крыж. Калі Пётр паддаўся спакусе д'ябла? Калі ён стаў думаць не пра свой крыж, а пра крыж Христовы. А это не ягоная тэма была. Христос павінен узяць свой крыж. Это не Петру вырашаць тут. Трэба ўзяць свой крыж і стаць за ім. Вот это вот значит ісці за Христом. Ну так бы гэта скаментаваў. Можа яшчэ адзін эпізодзік прапусціў. Можа знарок прапусціў спецыяльна. Христос, пачынаючы той размову з Пятром, это будзе там 16 верш 17. «Шчаслівы ты, Сымоне, сын Йоны, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта». Чаму сын Йоны? Некаторыя кажуць, што это так атрымалася, таму што папа Пятра гэта Ян. Гэта не Йона, гэта Ян. І некаторыя кажуць, што магчыма гэта такое ласкавае скарачэнне ад Яна, але іншыя кажуць, што не. Нідзе у Пісанні такого скарачэння няма. І звяртаюць увагу на што некаторыя каментатары, што тут намёк на Йону прарока, пра каторага на пачатку раздзела была мова. Не будзе фарысеям і садукеям іншага знаку апроч Йоны прарока. І Христос сябе параўноўвае да Йоны прарока. Бо як Йона быў у чэраве кіта, так апісвае гэтая кніга Старога Запавету, не каментую там усіх нюансаў, тут свае ёсць рэчы. Вось, але Христос параўноўвае, як Йона быў у чэраве кіта 3 дні і 3 ночы, так і Сын Божы будзе прабываць у нетрах зямлі, ідзе размова пра смерць і васкрасенне. Карацей кажучы, Христос параўноўвае сябе да Йоны. І тут Пётр названы сынам Йоны. Ён выходзіць сын Христовы. Ён сын Божага сына, калі можна так сказаць. Ён верны ягоны вучань. Некаторыя прабуюць вось такую паралель бачыць, цікавую, якая там праўда цяжка сказаць, таму што магчыма тут сапраўды ўсё прасцей, просто вот так вот, неяк нібыта ласкава Ян, который бацька Петра, названы тут нечайна Йонай. Магчыма тут все прасцей, а магчыма менавіта вот так вот усё заблытана. І апошні верш. «Сапраўды кажу вам, што некаторыя з тых, хто тут стаіць, не зазнаюць смерці, пакуль не ўбачаць Сына Чалавечага, які ідзе ў валадарстве сваім». Канешне, шмат пытанняў. Пра што ідзе размова? Некаторыя не зазнаюць смерці, не памруць, пакуль не ўбачаць Хрыста ў славе. Нехта кажа пра смерць духоўную. Увогуле не складваецца гэтая схема. Дык а хто тады духоўна памёр з вучняў Христовых? Типа Юда духоўна памёр, а ўсе астатнія жывыя асталіся. Неяк так сабе тая версія. Іншыя кажуць, што магчыма ідзе размова пра ўваскрасенне Хрыста. Вот калі Христос прыйшоў у славе сваёй, дык тады, зноў жа выходзіць толькі Юда памёр. Толькі ён не дачакаўся, астальныя ўсе дачакаліся. Але тут мова ідзе, што некаторыя з вас не зазнаюць смерці. Да. Як бы не пасуе. Некаторыя это меншасць значыць, а тут якраз таки амаль што ўсе не зазналі смерці. Таму вот эта вот версія, што это можа пяцідзясятніца, але зноў ж не падыходзіць, таму што ў прынцыпе ўсе дачакаліся яе, апроч таго ж Юды. Некаторыя кажуць, што это другі прыход Хрыста. Тады атрымоўваецца, што ніхто не дачакаўся. Да, фізічна, таму што ўсе памёрлі. Нехта кажа, што гэта рост касцёла пасля пяцідзясятніцы. Вот это вот момант славы, прыхода Хрыста ў славе, у сіле Святога Духа, і пасля евангелізацыя, там навяртанне тысячаў людзей, гэта версія цалкам верагодная. Як па мне, як па логіцы найбольш яна адпавядае, што да, от такога пашырэння нехта ўжо не ўбачыць, бо там першамучанікі будуць, там Стэфан будзе забіты, апостол Якуб будзе забіты.
вот, ну, нехта не ўбачыць гэтай славы, аж такой вот, ну, а іншыя ўбачаць. Ну, ёсць версія, што это пра апакаліпсу размова, дзе па сутнасці, ну, тады атрымоўваецца, што толькі Ян і дачакаўся. Все астатнія ўжо будуць, ну, адыдуць у вечнасць. Вось этот прыход Хрыста ў славе, это як тая візія, которую убачыць апостол Ян. Ну, версій тут шмат і шмат пытанняў. І на гэтым 16 раздзел сканчваем. Пахвалёны Езус Христос.